Привітання! Вітаю всіх на каналі Гарбата з Ангелай. Заварите собі, як завжди, гарбаточку, або каву, або какаву, пиво берите, вино, може бути. Сьогодні ж п'ятниця. Створите вокруг себе цудовненькую тульную атмосферу и долучайтесь до розмови. Сегодня я хочу показать вам нечто вельми файное, супер крутое. Я просто сегодня атрымала с почтой, и это менавіта книжка арт-сядзібы беларускамоўная. Вось. Бачыце, ну я спадзяюся, што гэта добра бачна. У нас Олег Снег і Бася Пучынская вырашылі стварыць маленечкі дапаможнік для тых, хто любіць беларускую мову, асабліва для тых, хто жыве ў Беларусі, але пабачыце, што ну не толькі. Але чамусьці або яшчэ не валодае дастаткова, або баіцца перайсці на беларускую мову канчаткова, або не ведае як. Вось гэтая кніжка дапаможа усім у гэтай справе. І таму я сёння хачу паразмаўляць пра яе. Яшчэ такая дробязь, ну не дробязь, гэта даволі важная справа. Вось бачыце, якія мілыя ілюстрацыі. Гэта мастачка Лізавета Ганчарова зрабіла. Вось, яна цяпер сядзіць у турме, асудзілі пару дзён таму на 15 сутак. Калі ласка, падтрымайце яе, сустракайце, я ведаю, што яшчэ пры затрыманні білі. Ну, это было нешта вельмі брутальнае, разам з бацькам. Яе затрымалі, яна вельмі маладая. Ну, такая, ну, як вельмі маладая, ну, даволі. Нашмат малодшая за мяне. Таму, калі ласка, падтрымайце гэтую цудоўную мастачку. Вось. І я зараз пакажу, я зараз насамрэч, я хачу падзяліцца кнігай, як падзялілася бы, калі б проста паказала сябрам, таму што вы ўжо глядзячы амаль мае сябры. Вось, на што я звярнула ўвагу. Па-першае, афармленне, так? Ну, гэта відавочна, што кожны раз, калі мы разглядваем нейкую кніжку, мы думаем пра тое, як будзе выглядаць дома, наколькі нам прыемная гэтая кніга эстэтычна. Вось, колеры, як бачыце, нашы ілюстрацыі вельмі прыгожыя, малюнкі, проста глядзіце, якая асалода. Таму кніга цудоўненькая. Шкада, што яна маленечкая, але з іншага боку добра, таму што можна трымацца ўсюды побач. Гэтая кніга дае вельмі шмат такіх цудоўных парадаў, як перайсці на беларускую мову, добра трымаць яе недзе побач і нават насіць з сабой, як неба ў Караткевіча, так? Вось. Па-другое, што ў нас тут? У нас структура вельмі ясная, вельмі добра выражаецца ў кнізе. Па-першае, у нас невялічкі ўступ, так, пра тое, ну, што мы будзем рабіць, беларускамоўныя, так, яны вылучаюцца з натоўпу, тут нам кажуць, і гэта сапраўды так. Я бы нават сказала, што, на жаль, я бы нават сказала, што гэта трагедыя беларускай гісторыі, то, што адбылася дэбеларузізацыя або нават русіфікацыя, так? Ну, гэта паралельныя працэсы. І вельмі шкада, што наша улюбёная беларуская мова была пашкоджаная ў працэсе, яна змянілася не заўсёды натуральным чынам. І на ёй размаўляе нашмат меней людзей, чым у прынцыпе павінна было б. Гэта ўсе 9 мільёнаў, калі што, беларусаў і некаторыя замежнікі, як я. Вось, якая мэта кнігі? Дапамагчы тым людзям, якія жывуць у Беларусі і не ведаюць, як перайсці на беларускую мову. Потым падаецца хвіліна гісторыі,
падаецца гісторыя аб тым, адкуль з'явілася гэтая беларуская мова, адкуль паходзіць, як змянілася, хто такі Тарашкевіч, які прыдумаў Тарашкевіч, ну вось ён Тарашкевіч. Вось. Што у нас яшчэ трагічныя працэсы, так? Колькі людзей вучыцца па-беларуску ў беларускай сістэме адукацыі. Што такое родная мова? Дарэчы, вечнае пытанне, вечныя дэбаты. Напішыце ў каментарах, што для вас значыць гэтае паняцце, што такое родная мова, якая у вас родная мова, ці родная мова абавязкова гэта будзе першая мова, ці гэта будзе мова, на якой мы часцей размаўляем, ці не абавязкова, ці не факт, што гэта будзе так. Добра, потым у нас падаецца, што, і гэта мне вельмі спадавалася, падзел на 4 ўзроўні беларусізацыі чалавека асабістай. Так, і у нас ёсць што? Мінімум, сімпатык, карыстальнік і максімум, адпаведна, так? Мінімум гэта, вось, фармулёўка такая вельмі простая. Я паважаю права чалавека размаўляць на сваёй мове. Тут у нас дзяўчына такая сімпатычная з коцікам. Гэта коцік, гэта коцік. Так, гэта коцік. Вось, і яна нам кажа, што калі ў Беларусі двухмоўе, мы павінны ўсе, ну, я думаю, што калі я вам кажу, гэта крыху лішняе нават, таму што думаю, што кожны чалавек, які наткнуўся, ну, ці амаль, так, на гэты канале, глядзіць за гэту, я думаю, што як мінімум паважае, любіць беларускую мову і не будзе наракаць, і не будзе рэагаваць агрэсіўна, калі іншы чалавек будзе размаўляць па-беларуску, нават калі самому чалавеку зручней па-руску, ці ў выпадку беларусаў з Беласточчыны, напрыклад, калі зручней па-польску, але іншы чалавек размаўляе па-беларуску. Узровень 2, сімпатык, мне падабаецца чуць беларускую мову. Гэта ўжо чалавек, які ўжо бачна па кніжцы, так, я крыху раскажу, які пачынае ствараць вакол сябе беларускамоўнае асяроддзе, прынамсі у такіх рэчах, як у прыладах, так, ВК, Тэлеграм выбірае настройкі так па-беларуску, беларускую версію, наладжвае так, падтрымлівае беларускамоўныя тавары, калі бачыць там малако, якое падпісана па-беларуску, набывае, можа чытаць беларускамоўныя часопісы, СМІ, медыа, сайты, так. Часта, калі можа, выбірае беларускамоўную версію фільмаў, кніг, так, чытаю ў арыгінале беларускую класіку, беларускую літаратуру. Вось, карацей, гэта чалавек, які хоць не ўжывае актыўна, пасіўна ён выкарыстоўвае насамрэч беларускую мову. Вось, узровень ўжо 3, гэта карыстальнік. І тут кажа чалавек, я адказваю па-беларуску. Так, я адказваю па-беларуску, гэта значыць, што калі да мяне хтосьці звяртаецца па-беларуску, я так і адказваю, або я магу выкарыстоўваць беларускую мову ў пэўных колах людзей, таму што, напрыклад, я не адчуваю, што магу перайсці з роднымі, я не адчуваю, што магу перайсці на працу, бо гэта абсалютна немагчыма. Я баюся, гэта вельмі частая, ну, не скажу, праблема, таму што калі гэта чалавека не бянтэжыць, гэта не праблема, але гэта вельмі частая з'ява. Ну, вось, гэта будзе болей правільна, калі людзям страшна падысці да незнаёмага і пачаць размову самому па-беларуску. Так, калі хтосьці звернецца, тады мы нават радуемся, так? Гэта нас вельмі цешыць, што, о, яшчэ адзін беларускамоўны чалавек, але мы не будзем такім чынам прычынай такой радасці ў беларускамоўнага чалавека, таму што мы звяртаемся па-руску, так? Ну, я кажу, мы, гэта гіпатэтычна, я заўсёды звяртаюся па-беларуску.
І скажу так, я разумею, чаму некаторыя не звяртаюцца па-беларуску, бо могуць не зразумець. І пагатоў, калі ты інтраверт, і ты ўжо першапачаткова крыху хвалюешся перад тым, як пачаць размову з незнаёмымі, і тым болей, калі ты хочаш штосьці там спытаць, папрасіць, таму што калі мы пачынаем размову на вуліцы, гэта папрасіць, як прайсці, як даехаць, там, колькі часу, ці што там, нам штосьці трэба, так, і тым больш, што нам штосьці трэба, то пагатоў не будзем катаваць людзей сваёй мовай. Гэта людзі, рэальна, гэта несапраўдны страх, няпраўданы у большасці выпадкаў. Вядома, ёсць людзі, якія не паважаюць беларускую мову. Драматычна піў. Але іх вельмі мала, і мы можам проста адысці ў большасці выпадкаў. Я не скажу, што вы павінны, але я скажу, што гэта не так страшна. Скажам так, гэта не так страшна, гэта магчыма, мы можам гэта рабіць. Цяпер перайдзем на 4-й узровень. 4-й узровень гэта максімум. Это чалавек піша, я размаўляю па-беларуску, і тут мне ілюстрацыя і падабаецца, і крыху бянтэжыць, як бянтэжыць, это сумная ілюстрацыя, таму што тут у нас хто? Супергерой. Гэта гераіня такая, як многія цяпер беларускія жанчыны, дарэчы, я вас люблю усіх. І тут Бэтмен, і розныя такія людзі, так, тыпу таго. Чаму? Таму што беларускамоўны чалавек у Беларусі цяпер амаль герой. І гэта цяпер больш інтэнсіўна заўважна, таму што могуць быць дадатковыя праблемы, калі вы патрапіліся, напрыклад, міліцыі і размаўляеце па-беларуску ў пэўных сітуацыях. Тады можа быць дадатковая, прабачце, дыскрымінацыя, дадатковы гвалт, дадатковае ўсё. Праблемы, так, карацей. Таму сапраўды, добра, трапна намаляваныя тут супергероі, таму што цяпер максімум чалавек, які размаўляе заўсёды па-беларуску, гэта амаль герой. І раней так было, таму што гэта рэдка, і гэта патрабуе, і я люблю, дарэчы, што аўтары звяртаюць увагу на тое, што ёсць псіхалагічны бар'ер, які трэба пераадолець. Гэта не проста так, я прачынаюся, я кажу, добра, сёння кіну паліць, буду бегаць ва ўсю мошчу, так, я гэта буду 15 сутак і пачну размаўляць па-беларуску. Гэта не так. Гэта не так, таму што я казала раней таксама пра гэта, цяжка перайсці на беларускую мову з людзьмі, якія з табой размаўляюць па-руску. Гэта таксама псіхалагічная і нават сацыялагічная штука. Я хачу таксама, напішыце, калі гэта для вас актуальна, ці ёсць людзі, сярод беларускамоўных, так? Напішыце, на якім вы ўзроўні, на якім ўзроўні вы марыце быць у ідэале, і ці ёсць людзі, з якімі ўсё ж такі не атрымалася, ці нават не думалі перайсці на беларускую мову, калі вы перайшлі на беларускую мову. А потым, што даецца? Даецца кароткая інструкцыя. Гэта ўжо цікава, гэта крокі, праз якія мы можам прайсці пакрысе, каб перайсці на беларускую не раптоўна, а патрошачкі, так? Першы дадаваць зловы, прывітанне, дзякуем, мы размаўляем па-руску, але ужываем беларускія словы сярод рускіх. Потым выбіраем, напрыклад, адзін дзень на тыдзень, гэта крок другі, крок трэці, ужо размаўляем з сябрамі, напрыклад, з тымі, хто найбольш талерантныя. Потым, чацвёрты, ужо выбіраем шырэйшыя колы, так, з кім мы размаўляем па-беларуску. Сябры не будуць перахадзіць, напэўна, часам мы будзем перахадзіць, гэта нармальна, я не пераходжу. Але гэта іншы выпадак, таму на мяне не глядзіце, глядзіце на беларусаў іншых, на беларусак. Вось. Потым што? Звяртайся па-беларуску ў грамадскіх месцах, 5-й крок.
на аўтобусе, паліклініцы гэта цяжка, але раз пераадольваеш, калі ўжо пераадольваеш гэты псіхалагічны бар'ер, гэта штораз лягчэй і лягчэй, таму што беларуская мова становіцца стандартнай для цябе мовай камунікацыі. 6. Размаўляй на працы, кажуць, што гэта вельмі цяжка, што часам будзе немагчыма, што некаторыя словы будзеш ужываць па-руску, каб іншыя разумелі. Ну, але, у прынцыпе, можна зрабіць сабе спіс тэрмінаў, можна, тут даюцца стратэгіі, купіце кнігу. 7. Пішы па-беларуску, дзённікі і іншыя. І 8. Відавочна, размаўляй заўсёды па-беларуску. Потым все, хвилиночку я поп'ю. Але размаўляй заўсёды па-беларуску, гэта толькі 8 крок, апошні крок, 8, нумер 8. Таму, глядзіце, гэта працэс, гэта можа быць, калі вам спатрэбіцца болей часу, настолькі доўга, наколькі вам патрэбна. Гэта не павінна быць так, што адзін дзень адзін крок і праз тыдзень ты размаўляеш па-беларуску, гэта амаль немагчыма. Трэба чытаць, трэба пісаць, трэба ўжываць, напрыклад, соцсеткі па-беларуску, потым ужо болей рэальна, скажам так, перайсці у жыцці, у жывую. І падаюцца, ведаеце, што гісторыі людзей, якія вывучылі або перайшлі на беларускую мову. І паглядзіце, хто тут у нас. Так, падобная, дзякуй, Лізавета, вельмі прыемна. Я абавязкова зустрэнуся з табою, Новай Беларусі, падзячу за гэты малюнак, за гэты партрэт цудоўны. Гэта мая гісторыя. Я яе вам расказвала, у прынцыпе, але тут таксама, тут ёсць маленечкі тэкст, і можна пачытаць пра мяне і пра іншых людзей, якія, бачыце, таксама пераходзілі на беларускую мову. Андрусь, мы ўсе ведаем яго, я думаю, гурт Рэха, вельмі раю. Ну што, Крысціна Лучынская, мама Басі, так, і іншыя людзі таксама, хлопец з Арцядзібы, вось Сімбадбай, сам Алесь Снег падае гісторыю. Ну, тут вельмі цікавыя людзі, варта пагартаць саму кнігу. І хіт-парады. Як пачаць размаўляць па-беларуску, гэта проста парады, рэальна. Кажуць, не хвалявацца, калі будзем думаць па-расейску ці на іншых мовах, знайсці асяроддзе, гэтак далей. Даволі стандартна, але добра памятаць, добра мець такі дапаможнік. Тут таксама спасылачкі ёсць на слоўнікі, на СМІ, на кнігі, чытайце кнігі, часопісы. Трэба зірнуць, ведаеце, што бібліятэку «Камунікат» — гэта онлайн-бібліятэка, там вельмі шмат чаго. Ну і ўжо змест, і ўсё. Чамусьці 12+, я не ведаю, чаму дзеці не могуць перайсці на беларускую мову. Добра. Рэальна, я не ведаю, тут такая крэатыўненькая, бачыце, мова і я. Мы далучаемся да беларускай мовы. Вось, я хачу падтрымаць Арцядзібу, я ведаю, што супраць іх цяпер ідуць рэпрэсіі, ведаю, што Бася была затрыманая, але Снег, здаецца, таксама, Лізавета Ганчарова таксама, цяпер, на жаль, у турме на сутках. Таму, калі ёсць магчымасць і калі ёсць жаданне перайсці на беларускую, або проста мець такі дапаможнік для сяброў, для сваякоў, для іншых, або пагартаць, або палепшыць сваю беларускую мову, так, набывайце гэтую кнігу і падтрымайце гэтых хлопцаў і дзяўчат. Яны робяць проста, не ведаю нават, неймаверную працу. Гэта бесцэнна. Гэтая актыўнасць у іх бесцэнная.
І я вельмі хочу параіць, вельмі спадавалася кніга, я толькі що не атрымала і ўвесь дзень гартаю, павінна я была пачакаць, таму што на дварэ вірус, і кніга толькі прыехала, павінна быць брудная, тое сёе, але я не магу адарвацца, проста потым памыю ручкі. Добра, вы таксама дапівайце свой, ну там, не ведаю, ці піва, ці гарбатачку, ці што вы ўзялі. Не забывайце падпісацца, калі яшчэ не са мной і хочацца, аднак. Дайце падабайку, калі вам спадабалася, натуральна. І там яшчэ званочак ёсць, і можаце быць першыя, хто даведаецца пра новыя ролікі і навіны канала. Добра, дапівайце і будзьце шчаслівыя.